Якія перамены анансаваў Лукашенко? Хто стаў кумірам яго нявесткі і куды падзеўся міністр Кубракоў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Жанчыны і канфуз Лукашэнкі. Сёння ў яго прайшла сустрэча з актывам Беларускага саюза жанчын. Гэта чарговы праўладны ідэалагічны апендыкс тыпу БРСМ, толькі, як вы зразумелі, для жанчын. Цяпер вось Лукашенко выбраўся да сваіх прыхільніц, каб павіншаваць іх з 8 сакавіка і пагаварыць пра ўсё на свеце. Моя встреча с вами, вот эти первые минуты, они даже меня, опытного человека, как-то сконфузили. Или оконфузили, как у нас в народе говорят. Я, конечно, понимаю, что женщины ко мне хорошо относятся, потому что я ваш самый ярый сторонник и человек далеко не идеальный, но исключительно преданный женщине. Спачатку Лукашенко прапанаваў зрабіць з жаночага саюза жаночую партыю. Незразумела, праўда, усур'ёз ці жартаўліва. Затым назваў іх самай эфектыўнай дыпламатычнай зброяй, а таксама ён анансаваў магчымыя змены рэжыма, праўда, не палітычнага, а дзіцячага. Надо посмотреть на режим работы вот детских садов и подстроиться под родителей. И во время учебы в школе, особенно начальной школы, вы должны быть уверены, что дети будут под присмотром педагогов до вечера, если в этом есть необходимость. Таксама Лукашенко нагадаў жанчынам, што, на яго думку, іх сапраўднае прызначэнне гэта нараджаць дзяцей і заклікаў, цытата, «устаць сцяною на шляху сучасных вычварэнстваў». Таксама Лукашенко падзяліўся чарговай медыцынскай парадай. У капілку да сыра і трактара, якія лечаць ад кароны, дадалася хадзьба па зямлі басанож. На яго думку, гэта вельмі дапамагае здароўю. Ну а пасля Лукашенко зноў паскардзіўся на сваё цяжкае жыццё і фактычна зноў адказаў Сергею Чаламу, які спрагназаваў, што ў 2020 годзе былі апошнія выбары Лукашэнкі, а далей ён узначаліць усебеларускі народны сход. Пойдете вы на выборы, я там не дослушал, пойду. Это не значит, что я уже решил и принял решение. Я просто им хотел сказать, да пойду, успокойтесь вы. И это не значит, что я сказал, там пойду или не пойду. Все будет зависеть от того, как мы подойдем к этим выборам. А вдруг объявится человек, которому мы можем доверить. Но всякое может быть, поэтому мы создали ВНС, чтобы вы знали. Не для Лукашенко. Я вот наелся уже вот так этой работы. Слушайте, это тяжелейший труд, когда ты спать ложишься, думаешь об этом, когда ты не спишь, думаешь об этом, и просыпаешься утром, ты опять об этом. Але ёсць яшчэ адна вельмі сімвалічная навіна пра Лукашэнку. Партал Reform.by заўважыў цікавы тэндэр. Шукаюць рамонтнікаў для мабільнай трыбуны, на якой Лукашенко стаіць падчас параду і шэсцяў. Згодна з дакументамі, у канструкцыі ўжо і расколіны, і карозія, і смецце. Прасцей кажучы, лукашэнкаўская трыбуна проста згніла. І гэта настолькі красамоўна, што тут абыдземся без каментароў. Жонка сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя, якая цяпер піша песні як Ганна Сялук, расказала пра свайго улюблёнага паэта. Па яе словах, гэта расіянін Улад Маленка. Вы не ведаеце такога? Мы таксама, але аказалася, што Маленка адзін з так званых Z-паэтаў. Пасля пачатку вайны расійскія ўлады пачалі ладзіць канцэрты, дзе не толькі спяваюць пра пуцінскія песні, але і чытаюць вершы сучасныя паэты. Як правіла, гэта персанажы, скажам так, з даволі спрэчным узроўнем таленту, якія раней нікому не былі патрэбныя, а цяпер змаглі зарабіць на рыфмаваным ухваленні пуцінскай мясарубкі. Адзін з такіх гастралёраў якраз кумір лукашэнкаўскай нявесткі. У сваіх вершах ён ухваляе расійскую ўладу, вайну, а таксама ганьбіць украінцаў. За гэта Маленка нават атрымаў званне заслужанага дзеяча мастацтва ў Расіі, а сёлета стаў даверанай асобай Пуціна на прэзідэнцкіх выбарах. Што ж тычыцца лірыкі, то Маленка аўтар такіх вершаў, як «Ёжыкі-скінхеды», «Гламурная крэветка», «Время барых», «Нацыст на пенсіі» і іншых падобных шэдэўраў.
Міністр унутраных спраў кубракоў знайшоўся ў Дубаі. Там праходзіць сусветны паліцэйскі саміт, куды ўпершыню запрасілі беларускую дэлегацыю. Чаму лукашэнкаўскія сілавікі могуць навучыць замежных калег, вы, напэўна, і самі ведаеце. Але адзначым, што падчас саміта пройдзе і сустрэча Кубракова з кіраўніцтвам Інтэрпола. Апошнім часам беларускія сілавікі спрабуюць выкарыстаць механізмы Інтэрполу для пераследу сваіх палітычных апанентаў. Таму цікава, што гэта будзе за сустрэча, намінальная альбо спробы лукашэнкаўцаў у нечым пераканаць Інтэрпол. Пакуль міністр Кубракоў знаходзіцца ў Дубаі, яго падначаленыя ў Беларусі пераходзяць усякія межы дазволенага. Уседазволенасць і беспакарнасць сілавікоў прывяла да таго, што цяпер яны спрабуюць зладзіць шоу з масавых палітычных рэпрэсій. Канал, блізкі да брэсцкіх убазікаўцаў, вырашыў павялічыць колькасць падпісчыкаў і зладзіў конкурс. Сілавікі апублікавалі фота аднаго з маршаў і прапанавалі аўдыторыі адгадаць, каго з людзей яны затрымаюць наступным, а пераможцу абяцаюць кепку з эмблемай губазік. Вось такая цынічная латарэя. Страшная гісторыя займела працяг. Раней мы паведамлялі пра сітуацыю ў Добружскім раёне, дзе чыноўнікі аддалі 10гадовую дзяўчынку ў прыёмную сям'ю, а яе на працягу 4 гадоў гвалтаваў прыёмны бацька разам з 2 сваякамі. Пры гэтым раней мужчына быў судзімы за забойства, але чыноўнікі проста не праверылі яго біяграфію перад тым, як аддаць дзіця. Скаргі малой таксама ігнараваліся. Яна прасіла забраць яе і аддаць у іншую сям'ю, але пасля такіх скаргаў псіхолог прымусіў саму дзяўчынку прасіць прабачэння ў прыёмнага бацькі гвалтаўніка. Гэтай справай усур'ёз заняліся толькі праз 4 гады пасля таго, як малая не вытрымала і збегла з сям'і. Цяпер жа стала вядома, што мужчыну ўсё ж затрымалі і судзілі. Яму далі аж 19 гадоў калоніі, і гэта не канец гісторыі. Цяпер суд чакае былую начальніцу аддзела адукацыі Добружскага райвыканкама, якая аддала дзіця гэтым прыёмным бацькам. Чыноўніцы пагражае ад 2 да 6 гадоў плюс забарона займаць аналагічныя пасады. Зараз раскажам, як лукашэнкаўцы мусяць сябе паводзіць. Дзяржаўным службоўцам па ўсёй Беларусі разаслалі спецыяльную інструкцыю, дзе прапісана, як служачыя мусяць сябе паводзіць. Копію дакумента атрымаў партал «Зеркала», і вось, што там заўважыў. Аказалася, што гэтую інструкцыю разаслаў КДБ. Азнаёміцца з ёй і распісацца пра гэта павінен кожны дзяржаўны служачы альбо супрацоўнік бюджэтнай арганізацыі. За адмову ад гэтага нязгодных пагражаюць пакараць, прычым справа можа дайсці аж да звальнення. У самім жа дакуменце чыноўнікаў спачатку палохаюць, папярэджваюць пра адказнасць за экстрэмісцкую дзейнасць, заклікі да санкцый і дыскрэдытацыю Беларусі, а пасля адкрыта патрабуюць, што дзяржаўныя служачыя не павінны публічна выказваць у прэсе сваё меркаванне па пытаннях дзяржаўнай палітыкі і службовай дзейнасці. Акрамя таго, чыноўнікам забаронена размяшчаць інфармацыю ці звесткі, якія могуць нанесці шкоду іх персанальнай рэпутацыі і аўтарытэту дзяржаўнай улады ў цэлым. Апошняе вельмі цікава, бо трактаваць такое можна максімальна шырока. Пры гэтым ні закон аб дзяржаўнай службе, ні агульныя патрабаванні этыкі не ўсталёўваюць крытэрыі, па якіх можна вызначыць патэнцыял нанясення такой шкоды. У канцы дакумента прапісана, што за парушэнне гэтай інструкцыі чыноўнікаў чакае дысцыплінарнае пакаранне. Прэм'ер Галоўчанка прызнаў памылку. У мінулым годзе беларускія ўлады ўвялі рэгуляванне цэнаў на паслугі стаматолагаў. Яны прымусова зрабілі цэны ніжэйшымі, а час працы з пацыентам меншым. Праўда, пасля гэтага цэны ў некаторых клініках не толькі не ўпалі, а наадварот выраслі. Прычына ў тым, што пастанова чыноўнікаў рэгулюе менавіта аплату працы стаматолага, але не кошт лекаў і матэрыялаў, а гэтыя расходнікі, як вы разумееце, таннейшымі не становяцца. Цяпер Галоўчанка прызнае, чаканага эфекту такая мера не прынесла. Трэба нешта выпраўляць і нешта з гэтым рабіць. Праўда, што канкрэтна рабіць, высокі чыноўнік пакуль не прыдумаў. Новы зварот да Лукашэнкі. Цяпер жыхар Кіраўска, што знаходзіцца на Магілёўшчыне, запісаў абуранае відэа, дзе скардзіцца, што не хапае дактароў, а таксама грошай на лекі і просіць Лукашэнку разабрацца. Вообще-то в основном обращаюсь к президенту. У нас в Могилевской области город Кировск. Невозможно обратиться, записаться к врачу, терапевту на неделю вперед. Сейчас нет никого в этой больнице, отправляют всех на платное. Как говорили, что у нас медицина бесплатная. Так вот помогите, пожалуйста, дорогой президент, ни зарплату людей нету с чего платить. Да нет ничего, как можно жить
В этой, ё-моё, Беларуси у нас, вот как говорят. Мы, канешне, шчыра спачуваем гэтаму мужчыну, але ж тут ёсць адзін нюанс. І да коштаў на лекі, і да недахопу дактароў прывялі якраз лукашэнкаўскія дзеянні і рашэнні. Так што, можа, чыноўнікі і заўважаць гэты крык душы і нешта вырашыцца, але ў глобальным плане не зменіцца анічога. Прынамсі, у бліжэйшы час. Бо міністр аховы здароўя Хаджаеў ужо агучыў свой план, дзе ўзяць медыцынскіх работнікаў. Трэба проста павялічыць набор у медуніверсітэты і каледжы, а пасля пачакаць 5 гадоў і вуаля. Новыя падрабязнасці гучнай справы архітэктараў. Цяпер стала вядома, што падчас вялікай аблавы, якая прайшла ў сярэдзіне лютага, схапілі аж да 70 чалавек. Гэта архітэктары, праекціроўшчыкі, а таксама некаторыя члены іх сямей. Праўда, што менавіта стала прычынай такой цікавасці сілавікоў, усё яшчэ застаецца таямніцай. Большасць людзей пасля адпусцілі, але не ўсіх. Вядома, што мінімум 3 чалавек застаюцца ў СІЗА. Ім у віну ставяць народны 342 артыкул «Удзел у пратэстах». Яшчэ некалькім людзям далі суткі. Лёс яшчэ адной жанчыны высвятляецца. Пасля рэйду архітэктарка знікла і пакуль не выходзіць на сувязь. Беларускія ўлады працягваюць зачыстку нязручнай гісторыі. У Магілёве ёсць невялікі мемарыял на месцы пахавання нямецкіх ваеннапалонных. Там ляжаць больш за 200 чалавек. Пасля заканчэння Другой сусветнай гэтых палонных выкарыстоўвалі ў аднаўленні разбураных будынкаў. У 90-х на месцы пахавання паставілі невялікі камень з надпісам «Каплічку і агароджу». Цяпер жа камень застаўся, а капліцу з агароджай знеслі. Хто гэта зрабіў, невядома, але ж зразумела, што такія працы немагчымыя без дазволу альбо прамой каманды чыноўнікаў. Раней беларускія ўлады цішком знішчалі месцы пахавання ў салдат польскай арміі краёвай. Цяпер, як бачым, пачалася другая серыя. Беларускія гадзіннікі атрымалі прэстыжную ўзнагароду. Гаворка пра калекцыю пад назвай «Універсум Механікал» ад брэнда «Хвіліна», якая выглядае вельмі незвычайна. Дызайн пабудаваны на стылізацыі двух зорных карт, старажытнай і сучаснай, што падкрэслівае дасягненні чалавека ў разуменні сусвету. Цыферблаты маюць 2 колы для індыкацыі часу, а таксама каляндар. У выніку журы нямецкай прэміі АФ Дызайн узнагародзілі беларусаў у намінацыі гадзіннікі і ўпрыгожванні. Прычым гэта ўжо аж 7-я прэмія для брэнда «Хвіліна». Так што шчыра віншуем і ганарымся нашымі суайчыннікамі. Дарэчы, купіць незвычайныя гадзіннікі яшчэ можна. Каштуе такая прыгажосць па 750 беларускіх рублёў. А немаладая гамяльчанка стала зоркай інтэрнэта. Жанчына прыйшла на танцы для тых, каму за 50, і так дала агню, што яе танец сабраў ужо некалькі мільёнаў праглядаў у сацыяльных сетках. Прычым абсалютная большасць каментатараў і ад моладзі, і ад старэйшага пакалення захопленыя. Маўляў, нам бы так адпальваць. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.